Прывітанне сябры, з вами я Даша і гэта мой лялька-блог Букашкіны лялькі. Мы з вами не бачыліся ўжо месяцы два. Я думаю, што в прынцыпе ні для кого не сакрэт, чаму складана зараз здымаць нейкія відэа. Вось я нарэшце сабралася з думкамі, тым больш, што так атрымалася, што гэтае відэа будзе адносна тэматычнае для ўсіх падзеяў, якія адбываюцца навокал. Таму глядзім. Так, сёння мы зробім агляд на вось такую чароўную ляльку Барбі Роза Паркс. Гэта не проста лялька, гэта лялька створаная для адмысловай калекцыі натхняючай жанчыны. Ці Inspiring Woman. Sorry за мой English. Вось, што ж гэта за лялька такая? І ўвогуле, майстар, ну ідзі. Так нечестно. Ты мне перешкаджаешь, ты разумеешь? Я тебя люблю. Иди. Майстар. Сдвиснул. Поправить, все. Пасля невялічкага сутыкнення з котом мы вяртаемся да разгляду лялькі. Увогуле, хто такая Роза Паркс? Роза Паркс – гэта барацьбітка за правы афраамерыканцаў і, ў прынцыпе, каляровых людзей. Каляровых, мабыць, не вельмі правільна, слушна казаць, но на той момант іх аб'ядноўвала слова «каляровыя» у ЗША. І яна вядома гісторыяй, як яна ехала ў аўтобусе і не саступіла месца беламу мужчыне. Каб вы разумелі, у 50-е, 60-е гады у ЗША, асабліва ў паўднёвых штатах, было вельмі распаўсюджана такое яўленне, як сегрэгацыя, гэта падзяленне па расавым прызнаку. Людзі цёмнаскурыя, людзі іншага паходжання, лацінацы, усе астатнія, то бок любы не белы чалавек, ён падвяргаўся дыскрымінацыі. Для іх былі асобныя там кафэ, асобныя кавярні, асобныя цырульні, асобныя прыбіральні і нават асобныя месцы ў грамадскім транспарце. Пры гэтым гэтыя месцы пазначаліся, і калі транспарт быў пусты, в прынцыпе, любы чалавек мог сесці на любое месца, але калі заходзілі белыя людзі, то астатнія павінны былі перасесці на заднія месцы. Калі месцаў не было, не хапала, то цёмнаскурыя павінны былі ўставаць і свае месцы саступаць белым людзям. І вось такі выпадак прыключыўся з Розай Паркс. Яна не саступіла месца беламу мужчыне, бо яна ехала вельмі стомленая з працы, яна працавала швачкай. І кіроўца аўтобуса, ён спыніў транспарт, ён яе застаўляў перасесці, яна не пайшла яму на саступкі, і ён вызваў міліцыю, то бок паліцыю, прабачце, да. Вызваў паліцэйскіх, на яе саставілі пратакол, забралі ва ўчастак, і гэта вызвала такі вельмі абуральны момант у ейным горадзе і ў цэлым штаце. Ну і з гэтага, дарэчы, вось менавіта з гэтага моманту, з гэтага здарэння і пачалася кар'ера яшчэ аднаго вядомага афраамерыканца Мартына Лютэра Кінга. Я думаю, што шмат хто з вас ведае ягоную вядомую прамову I have a dream. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. І калі вы не ведаеце, то загугліце, гэта вельмі значная прамова. Ну, насамрэч, калі слухаеш, калі разумееш англійскую мову, ці калі там чытаеш субцітры, то, ну, насамрэч, нават на слёзы, на дрыжыкі прабівае. Магчыма, я проста такая эмацыйная зараз з усімі падзеямі, прабачце.
Вось, такова гісторыя Розы Паркс. Ну і што, мы разглядзім, да, што ж у нас уяўляе сабой гэтая лялька. Яна знаходзіцца ў такой вітрыннай коробцы, у мяне трошки тут ужо порвалася, бо я яе покупала на куфары у людзей, але сама лялька ў добрым стане. Коробка спераду ёсць фота розы, надпіс, напісана, што гэта серыя натхняючай жанчыны. З абодвух бакоў арнамент з руж і зноў імя Роза Паркс. Я думаю, тут не трэба праводзіць паралелі, чаму ружы, чаму Роза Паркс. Ззаду напісана кароткая біяграфія і само гэта апісанне здарэння, якое адбылося ў аўтобусе. Зноў фота Розы Паркс, яе гады жыцця 1913-2005 год. І насамрэч пасля таго здарэння Нет! Боже, дискрыміную кота по карцінным прызнакам. Насамрэч, пасля таго здарэння Роза праз нейкі час яна попала ў палітыку і доўгі час займалася барацьбой за правы людзей у ЗША. Ну і будзем даставаць нашу ляльку. Мне тут проста, бо яна трошки ось так выдвигаецца. Ззаду быў прыклеены сертыфікат. Таксама тут ёсць ніжняя частка падстаўкі. Так як гэта лялькі калекцыйныя, то і з імі ідзе у кампанію падстаўка. 6 months later. Ох, сябры, насамрэч гэта вельмі не проста дастаць гэтую ляльку. Вось бачыце, адчапіла яе ад коробкі. Вось тут добра бачна гэты аўтобус на фоне. Але яна прыкрэплена яшчэ вось так. І тут і шыя, боже, тут такія. І мне вельмі хочацца дастаць яе акуратна. Таму што я б хацела яе паставіць назад у коробку, але не ведаю, наколькі ў мяне гэта потым атрымаецца. Я трошки адключуся, но для вас гэта будзе літаральна пару секундаў. І так, нарэшце я справілася. Насамрэч гэта заняло ў мяне проста неверагодную колькасць часу. З усіх замацаванняў, якія былі на лялькі, я не адмацавала вось гэтую штуку, дзе яна трымае клач, ну, каб пакуль што не адмацавала, каб была бачная. Вось так выглядае лялька на падстаўцы. Я думаю, што, в прынцыпе, можна падстаўку закрепіць пад паліто, але пакуль што не стала гэтага рабіць, бо насамрэч паліто, вось тут немає нейкіх гузікаў ці нейкіх такіх замочкаў, яно просто зашыта. Пры гэтым у паліто ёсць кішэні, імітацыя кішэняў, но мы гэта паглядзім трошки пазней. Вось такая яна Роза Паркс, і насамрэч я распавядала пра натхняючыя жанчын, і вы можете бачыць за маёй спіной яшчэ Фріду з гэтай серыі і Кэтрин Джонсон, гэта інжынер НАСА, таксама адна з першых жанчын, в прынцыпе, адна з першых жанчын у НАСА, але, магчыма, калі-небудзь мы іх таксама разглядзім, калі вы хочаце, пішыце каментары. Чаму такой важнай з'яўляецца постаць Розы Паркс? Яна з'яўляецца важнай не толькі для грамадства ЗША, але, ў прынцыпе, заходняй цывілізацыі, калі так выражацца навуковымі тэрмінамі, таму што з яе пачалася вось гэта барацьба людзей не белых, усё ж такі будзем так казаць, но далей можа і іншых там меншасцяў, нацыянальных меншасцяў за свае правы, барацьба чорных людзей за тое, каб называцца ў прынцыпе людзьмі. І я менавіта пра яе даведалася з адной з серый апошніх сезонаў Доктара Хто, ёй прысвячаны цэлы выпуск, канешне, там ёсць фантастыка, але для агульнага нейкага ўспрымання, разумення, што гэта за асоба, вы можете паглядзець, в прынцыпе, гэтую серыю.
І я зразумела, што так як гэта серыял брытанскі, што в прынцыпе для любых людзей, афраамерыканцаў, індусаў, любых вось народаў, якія падвергаліся нейкаму прыгнёту, гэта вельмі важная асоба, таму што яна працягвала бароцца за правы, бароўся, яе муж быў праваабаронцай. І гэта постаць такі сімвал, бо з яе менавіта ўсё пачалося, яна стала каталізатарам, і падзея з Розай, яна адбылася 1 снежня 1955 году, і мы ведаем, што вось гэтая барацьба за правы людзей іншых рас, іншых нацыянальнасцяў, яна працягваецца дагэтуль. Усе мы ведаем падзеі ў ЗША весной і летам гэтага году, 2020-го. Боже, што толькі недавно 2020 год. Але ейная справа жыве. Дзякуючы менавіта Розе Паркс развіваецца гэтая прававая супольнасць. Я думаю, што ў прынцыпе яна вельмі важная асоба не толькі для ЗША, но і для любых краінаў, у тым ліку і Беларусі. Так, нешта шмат я нагаварыла, ну і казала пра асобу. Давайте ж перайдзем да нашай частцы з менавіта лялькай, разглядзім, якая ж яна наша Роза. Мы бачым, што у яе на галаве пластикавы капелюшык з кветачкай белай, в вачах акуляры пластикавыя такія празрыстыя, то бок в прынцыпе яны імітуюць акуляры для зроку. Ейная прычоска гэта хвосцік падкручаны, даволі залачаны, і на лбу мы бачым прамалёваныя такія некалькі валаскоў, якія як бы выбіліся трохі з прычоскі. Твар рабіўся адмыслова пад вобраз Розы Паркс, таму гэта такія унікальныя лялькі. А далей, калі мы яе разглядаем, то мы бачым гэта фетравае паліто, пад якім такая каляровая сукенка, потым мы паліто пастараемся зняць. На руках белыя пяльчаткі кароткія, і у руцэ чорны клатчык, з якім Роза, і на нагах у яе такія шэрыя батильёны, абутак пластикавы, нема ніякіх пазнач. Оп, і такі вось цуд. Зняла я паліто, не прыйшлося нават разрезаць сшытыя тут дэталі. Нейкі дзень сёння, то кот, то суседзі. Як здымаць, незразумела. І так, я нават не адрызала, паліто лёгка здымаецца. Тут бачна цэтлік з надпісам «Барбі». Ёсць імітацыя кішэняў на паліто. І, в прынцыпе, яго даволі зручна здымаць. Мне нават не прыйшлося здымаць пельчаткі. Сукеначка такая ў яе, тут кветачкі, нейкія в'юны, якія ёсць прынтованыя. На руках пельчатачкі. Мы паспрабуем адну зняць з аднаго боку. Вось мы бачым, што шарнір ёсць і у суставе. У нас на далоні шарнір ёсць у локтях. І, як я казала, ўжо шарніры ёсць у каленях. Ці, магчыма, не казала, гледзячы, які дубль попаў у нарэзку. Мы паспрабуем зняць сукеначку. Ззаду тут у нас на ліпучцы сукенка. І, ў прынцыпе, мы бачым, што тут стандартнае тулава Барбі на шарнірах. Ёсць нейкі адмысловы нумар залаты на галаве у нас. На 2018 Mattel, гэта год выпуску гэтай лялькі, гэтай серыі.
На спине, на тулові 2015 год, Mattel і зроблено у Індонезії. Розпринаючи ляльку, я сутикнулася з тим, що, оказывается, не так складно було зняти і опринуть паліто, як потім натягнути перчаточку. Звісно, я це зроблю, але уже за кадром. Дякую вам величезный, широчезный за то, что вы поглядели, потратили свой час, магчыма, уже поставили там мне подобаечку, написали який-небудь коммент. Я буду рада. Прабачце, што так доўга прыйшлося чакаць гэтае відэа, але я спадзяюся, што зараз кожны з вас знаходзіць сваіх натхняючых людзей і жанчын, тым больш, што жанчыны, асабліва беларускія, зараз вельмі моцна натхняюць. Яшчэ раз дзякуй і спадзяюся, што мы пабачымся ўжо хутка ў наступным відэа. Всім пакуль! Сябры, гэта я Даша ўжо з, як кажуць, монтажнай комнаты скончыла монтаваць відэа, але зразумела, што у гэтым відэа нашмат больш разважанняў, яно атрымалася даволі такое доўгае. Калі вы даглядзелі зараз да канца, то я вам вельмі ўдзячна. І я спадзяюся, вельмі спадзяюся, што ўсе тыя касякі, якія былі, вы мне прабачце, выбачыце мяне за іх. Напрыклад, пра фразу пачатка кар'еры Марціна Лютэра Кінга, калі монтавала, такая типа, што, ну, пачаў-то ён кар'еру даволі значна, але менавіта тады стаў вядомым. Ну так, люблю я трохі гісторыю, не люблю прытрымлівацца сцэнара, хаця ўсё запісана, як што павінна быць. Прабачце, калі ласка, і вось я яшчэ на хвіліну натрындзела. Выбачайце. Усім добрага часу сутак.